Танька. Танька была зусім дзіця. Хоць і стукнула ёй 17, але ж і ў 17 людзі розныя, хто хітрэйшы, хто прастакаваты. Ёсць прайдохі, рамантыкі, а Танька дзіця чыстая шчырая душа. Каб у групе пачулі, што яна зведала мужчыну, не паверылі б. Улюблівая была, рамантычна, узнёсла, а ў ложку з хлопцамі сябе ніколі не ўяўляла. Так нялюдска ўсё атрымалася. Яшчэ ў 8 класе полюбіла двоечніка. Сама вучылася добра. Любы прадмет на ўроку з лёту разумела, а ўлюбілася ў двоечніка. Ён вершы па памяці чытаў, пад гітару свае песні прыгожыя спяваў. Нічога хлопец быў, чаму двоечнік? Таньку ветразем па каханні нёс адзін выпадак на школьным вечары. Яе амаль усе хлопцы класа любілі, толькі не рашаліся прызнацца. «Што б ты выбрала, Таня?» – пыталася ў яе сяброўка. «Каб цябе любілі ўсе мужчыны свету, акрамя аднаго. Альбо толькі той адзін, каго ты любіш». «Канешне, адзін», – ні хвілінкі не сумняваючыся, адказвала здзіўленай сяброўцы Таня. І вось, калі хлопец з іх класа падышоў запрасіць яе на танец, той адзіны адштурхнуў яго, паклаўшы руку на плячо, і вывеў Таню ў цэнтр залы. Потым яны танцавалі разам да самага канца вечара. Яна была шчаслівай, самым сапраўдным у свеце шчасце. Яна ж не ведала, што стаяла побач з дзяўчынкай, якую ішоў запрасіць двоечнік, толькі яго апярэдзіў шустрэйшы. Каб не сорамна было вяртацца назад, двоечнік паспяшаўся да Танькі, потым назло сабе і той дзяўчыне танцаваў з ёй кожны медляк. А то была апошняя вясна школы. Летам Таня паспяхова здала экзамены. І там пакрыўдзіцца на недахоп увагі ад процілеглага полу яна не магла. Але хлопцы хутка разумелі, Танька дзіця, а ім хацелася нечага іншага. Пакрыўдзі такую, дык замуж трэба браць. Ранавата яшчэ. Ці ўсё жыццё сумленнем пакутуй. Дык і Валю, сяброўку Танчыну, не зоркі лічыць, па начах вадзіў шкунцік, о той зух быў, але і не саромеўся пры ёй жа адкрыта на Таньку пазіраць. На летнія канікулы Таня паехала з патаенным жаданнем сустрэць свайго двоечніка, а можа нават і спадабацца яму. Двоечнік ужо працаваў. Дзіва, але так і здарылася. Танька з'явілася на танцы у чырвонай новай кофтачцы і кароткай спадніцы. Напэўна, чырвоны колер ёй пасаваў, бо і сама у люстэрку заўважыла, як змяніўся яго выраз. Карацей, двоечнік адразу успомніў Таньку і разам са сваёй суседкай, той сяброўкай, што пыталася пра выбар адзінага з сусвету, павялі яе дамоў. Сядзелі на лаўцы да ранку, гаварылі пра ўсё і пра нішто. Раптам Танька нясцерпна захацела, каб ён дакрануўся да яе. «Якія ў цябе прыгожыя валасы!» – пагладзіў ён Танчыну галаву. Двоечнік у той час меў густ, добра апранаўся. Каб не тая чырвоная кофтачка, невядома, ці заўважыў бы Таньку. Ва ўсякім разе назаўтра ад яе не адыходзіў, хоць і была яна апранута у жудасны выбар мясцовага КБА, блякла-ружовы швэдр з рознакаляровымі вульгарнымі кветкамі, што медалямі на ўсе грудзі. Калі падышла тая суседка у Танчынай чырвонай кофтачцы, жартоўна абурана запатрабаваў: «Зараз жа скінь, навошта чужое апранула?» І мякчэйшым голасам звярнуўся да Тані.
табе яна больш да твару, невядома, больш, чым сяброўцы, ці больш, чым выраб мясцовага КБА. Але двоечнік нічога быў хлопец, нібы не зразумеў, як і не заўважаў, як апраналася Танька. Яны хадзілі у кінатэатр, гулялі ля возера, лета падыходзіла да канца. Аднойчы ў дарозе зламалася яго машына, і двоечнік патэлефанаваў суседу, каб той сустрэў Таньку, папрасіў звадзіць яе на Рамео і Джульету. Вельмі хацелася паглядзець ёй той фільм. Білеты куплены. Сусед хоць і прызнаваў Танчыну прыгажосць, хоць і падышоў на месца сустрэчы, каб папярэдзіць яе, а ў кіно не павёў. У яго была свая каханая. Гэты фільм ішоў амаль тыдзень, але білеты дастаць было немагчыма. Моладзь ламілася ў касы, каб паглядзець яшчэ і яшчэ раз. Сёння паказвалі апошні сеанс. На гэта кіно было загадана. Танька ніколі не піла ў жыцці, а тут, угаварылі, двоечнік страшэнна раззлаваўся, убачыўшы яе хісткай, дамоў не пусціў, павёў у сквер. Гулялі, пакуль не прачухаецца. Як ты перад бацькамі пакажешся, дапытваўся ён. Адкуль яму, дамарошчанаму сынку, было ведаць, што ў бацькоў не надта галава балела за дачку. Каб я ў такім стане з'явіўся, ты б не падышла б да мяне, саромелася б. Ён не памыліўся, Танька ніколі не падыходзіла першая да хлопцаў, у якім бы стане яны не былі. А ў апошні вечар яе канікул двоечнік праявіў нечаканую настойлівасць. На восеньскіх выхадных ён падыходзіў, запытваўся, ці не здарылася якая непрыемнасць, ты кажы, калі што, не хвалюйся, клапаціўся. Яна з балючай крыўдай адчула, гэта канец. Казалі, ён ужо праводзіў іншую. Хоць кожны раз на танцах альбо ў кінатэатры абавязкова знаходзіў яе вачамі. Ніколі Танька не шкадавала аб тым, што здарылася з ёй. Яна ж любіла двоечніка, але прыйдзіся людзям перапісваць жыццё, выкраслі б той апошні вечар. Яшчэ на першым курсе Шкунціка заграблі ў дэсант. Я ж казала, ніхто не паверыць пра Таньку, таму і данеслі ёй яго словы, хваліўся. Шкунцік хлопцам, што быў у цябе першым, не крыўдавала. Это ж неправда. Хваліўся, значыць, за чэсць палічыў. Яны ў калгасе бульбу капалі, калі Шкунціка на пабыўку з войска адпусцілі. Паехаў не дадому, а праміком у калгас. Праводзіла ў войска Валя, толькі дзверы ў сталоўку адчыніў, усе загаманілі. Жаніх да Танькі прыехаў. Танцы якраз былі, і сапраўды з парога Шкунцік направіўся да яе. Танцавалі, шаптаў на вуха словы пяшчотныя, прасіў прабачэння за хлусню, каяўся, цалаваў руку. А як толькі разышліся студэнты па дварах, не паспела стаць на месца клямка ў дзвярах. За апошняй парай Танька аказалася на падлозе. Дэсантнік зверху рашыў памылку выправіць, за якую толькі што прасіў прабачэння. Яна вырывалася што сілы. Танька не крычала. Сорам які, нядаўна па-сяброўску размаўлялі. Усе з зайздрасцю паглядалі на іх, а тут гвалт. Ёй да слёз не хацелася таго, чаго так дабіваўся дэсантнік. А ён, не зважаючы, шаптаў пра каханне. Яна і не думала, як гэта бывае балюча. Слёзы пырснулі з вачэй. Акрамя пранізлівага болю і жадання, хутчэй бы ўсё скончылася, яна не адчувала нічога.
Яна больш не супраціўлялася, сцялася ад болю і глухаты да ўсяго. Крыўды на Шкунціка не было. Сама вінавата, вушы развесіла, каханне прыгожа захацела. Сядзелі, курылі. Ён зацягваўся і надушна. Хто ў цябе быў першы? Запытаўся, ледзь стрымліваючы расчараванне. Якая табе розніца? Калі пытаюся, значыць, ёсць. Танька не адказала. Кажуць, жанчыну можна падмануць аднойчы, потым яна сама сябе падманвае. Яна не думала пра яго. На апошнім курсе вучобы Шкунціка дэмабілізавалі. І трапіў ён зноў на першы курс таго ж навучальнай установы, выбачаюся. З'явіўся да яе з кветкамі, клікаў пагуляць, запрашаў да сябе. Не пайду. Не бойся, я не зачаплю цябе. Не пайду. У мяне цудоўныя фотаздымкі з парашутам. А яшчэ я табе цельняшку прывёз, выменіў на маленькі памер. Ён замкнуў дзверы і палез абдымацца. Не чапай мяне зусім непрывычным для сябе рашучым, тоном сказала Тацяна. Шкунцік спыніўся на паўкроку. Ты зноў схлусіў? Ён сеў на ложак, уздыхнуў, затрымаў у грудзях паветра. Люблю цябе, Таня, давай пажэнімся. Я ўжо ўсё абдумаў, у міліцэйскую школу пайду. Паглядзім. А зараз адчыні дзверы. Паслухаўся. Вось альбом, паглядзіш, як будзе ахвота. Гэта быў верасень, а ў кастрычніку гулялі вяселле. Шкунцік жаніўся з Галінай Пятроўнай, маладая выкладчыца. Яна была выхавацелькай, напраўлена з групай у калгас. Падзаляцела, казалі. Ён не стаў, ды і не змог бы адкруціцца. А дзіця нарадзілася толькі праз год. Звычайная жаночая хітрасць. Жонка яго поедам ела з рэўнасці да адной студэнткі. А яны і не спыніліся ні разу з тае пары, нават на пару слоў, хоць і яе застаўся дарагі яго памяці фотаальбом. Дэсантнік паўгода лячыўся ў псіхушцы. Сам папрасіўся, адчуў сімптом нейкага сур'ёзнага захворання. А потым скончыў міліцэйскую школу, з жонкай не жыве.